Нынешняя белорусская национальная идея сформулирована Беларусьфильмом. Во, готовая национальная идея. Национальная идея есть, она дагэтуль працуе, она одна у нас. Это замечательно, прекрасно, и пусть она все светится. Белорусы – это славянский народ, брать не российскому. Все. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю всіх слухачів Єврорадіо. У ефірі черговий випуск програми «Ідея X», у якої ми протягуємо шукати, намацувати, промовляти, випрацьовувати білоруську національну ідею. І в ефірі для вас, як звичайно, працюють Максим Горунов і Змітер Лукашук. А намацуємо гэтую національну ідею сьогодні ми разом з нашою адмисловою гостей, поетесою, літературазнавцем, перакладчицей Марыкай Мартысевич. Добрый день, Марыка. Прывітанне, амаль у канчатках не заблыталіся. Амаль, да. Але ўсё ж таки, ну вы, наколькі я ведаю, скончылі філфак, вам там про канчаткі лепш усё можна спытацца у вас. Можна і про канчаткі. Ну, але ўсё ж таки про нацыянальную ідэю. Марыя, літаратуразнаўца. Вы ведаеце, ну, да прыкладу, усю нашу беларускую літаратуру. Ну, не ўсю. Ну, класічную. Ну, вучылася, штосьці ведаю, так. Прыемна, што ведаеце, што я ведаю. Я рызыкую зараз, можа быць, адразу першым пытаннем паставіць кропку ў нашай сённяшняй размовы, тым не менш. Вось вы вывучалі нашу класічную літаратуру, ну і сучасную ведаеце, і самі як пісьменніца. Можа, там вы знайшлі гэтую нацыянальную ідэю, якую зараз можаце нам агучыць, і ўсё, і как бы завяршаем. Абсолютно. Чисто тэхнічна я вывучала все-таки в аспірантуры, я займалася сучаснай, найноўшай беларускай паэзіяй, вось, але у мяне сапраўды вялікі сентымент да, скажем так, нашай беларускай класікі, менавіта у тым плане, што я, напэўна, была вельмі такой вучэніцай-выдатніцай на філфаку, і мне вельмі падабаліся лекцыі нашай прафесуры, нашых выкладчыкаў, якія, ну, фактычна, я вучылася ў канцы 90-х, пачатках 2000-х, яшчэ да акадэмічных сфераў такія сумныя рэформы не дабраліся, і я фактычна гадаванка як бы некалькіх даволі сур'ёзных канцэпцый, якія маглі б сёння паўплываць на масы, калі б яны дайшлі да іх з акадэмічных колаў, але, на жаль, у нас так усё сумна схлопваецца. Мне вельмі падабалася канцэпцыя шматмоўнасці беларускай культуры, літаратуры 16-15 стагоддзя, і для мяне гэта вельмі пашырыла погляд на тое, чым ёсць увогуле, скажем так, гісторыя канон беларускай літаратуры, скажем так. Мы ўжывалі слово канон, і вельмі пасля універсітэту асабліва захапляліся яго перапісваннем, пераніцоўваннем нейкім пад, скажем так, выбудовай таго, на што мы цяпер апіраемся зараз. І гэта, ў прынцыпе, праца адчувальная, таму што я кажу не толькі за сябе, але за даволі вялікае кола маіх аднагодкаў, якія тады вучыліся ў гуманітарнай сферы, цікавіліся гэтым, ну і цяпер працуюць так ці іначай у культуры, у медыях. Так што мне здаецца, што як бы вельмі добра, што вы... Я б хацела ўвогуле зараз сказаць, як за... Вельмі цяжка штосьці сказаць пра нацыянальную ідэю ўвогуле, таму што я, напрыклад, не спецыяліст філасофіі, але было б прыемна і сапраўды цікава, я з ахвотай пагаварыла б пра сябе як пра гадаванку пэўных канцэпцый і пра іх вынік, як ён адбіўся на тым, што я раблю, і на тым, ну, што я уяўляю для сябе цяпер, ну, найперш для сябе, так. Ну, тэма, конечно, цікавая, канцэпцыі, як яны паўплывалі на вас, але ўсё ж такі да гэтага пытання, можа быць, сярод іншага, вот чытаючы, ну, я не ведаю, там, Максіма Богдановича, ці яшчэ каго-нибудь, вот вы раптам прачыталі адзін сказ, і подумали, о, готовая нацыянальная ідэя. Так, я скажу зараз так. Па-першае, я хочу вернуць нас да той барнай стойкі, про якую мы дамаўляліся про нашу размову. Я тады вас спытала, про нацыянальную ідэю можна гаварыць шмат і шмат фармуляваць. Я спыталася вас, навошта? Вы мне тады сказалі, ну, таму што вось чаму б не сесці і не паразмаўляць пра яе яшчэ раз, так? Вось я, дарэчы, вот все тыя дні, калі да нашай сустрэчы, я думала про тое, навошта ж. Гэта галоўнае пытанне, на якое трэба адказаць. І мне здаецца, акурат вось класікі, пра якіх вы зараз спрабавалі згадаць, прынамсі з Янкай Купал мы ведаем, што для чаго трэба
звацца беларусам, так? Для того, каб быць чалавекам, людзьмі звацца, так, беларусы павінны зразумець, што яны беларусы, і, ну, не быць скотам. І вот гэтая вот тэма чалавечай годнасці, яна вельмі важная была тады, калі гэтая нацыянальная ідэя фармулявалася. І потым яшчэ, як бы, я глядзела вашы эфіры, усе вашы госці да мяне спрабавалі адбрахацца ад гэтай нацыянальнай ідэі. Яны казалі, нам не патрэбна, гэта няма сэнсу фармуляваць, але тым не менш вы збіраецеся і спрабуеце нешта тут вымаляваць. Скажем так, і мне здаецца, гэта таксама вельмі мае абсолютно простае тлумачэнне, таму што нацыянальная ідэя ёсць, яна дагэтуль працуе, яна адна у нас у беларусаў. Фактычна, ну, яна гэта не з літаратуры, гэта проста я вот зараз скажу, беларусы гэта славянскі народ, браць не расійскаму. Всё. Ну, карацей, вот гэта тое, з чым мы жывем ужо, ну, больш за 100 гадоў. І ў чым прыкол? У тым, што чаму мы ўсё адно збіраемся і спрабуем гаварыць пра нацыянальную ідэю, калі, як, в прынцыпе, гэта такая нешта, нацыянальная ідэя, гэта штосьці разавае, як вынаходніцтва вадаправоду. Ну, то бок ты вось правёў вадаправод, потым ты яго удасканальваеш. А ў нас атрымліваецца, што нам гэты вадаправод не падабаецца, і мы хочам вынесці нейкі касмаправод ці нешта іншае. То бок гэта проста таму, як мне здаецца, што наша нацыянальная ідэя была сфармуляваная амаль у дэдлайн, так, амаль у той час, калі яшчэ было прыстойна фармуляваць, але яна не адпавядае большасці беларусаў. І таму мы проста яе байкатуем і спрабуем вынесці нешта сваё. То бок, то мы пагаджаемся з ёй, то не. І ну вось у гэтым мы і жывем ад гэтага. І акурат што да такіх высноваў я прыйшла, калі пра гэта думала, а менавіта тое, што у нас як бы раз на 100 год адбываліся такія, значыць, рэчы, которые істотныя для кшталтавання беларусаў як нацыі, але ўсё гэта, ну, на жаль, былі такія, ну, няўдалыя спробы. Вось, як мне здаецца, нацыянальная ідэя беларусаў фармулявалася ў канцы 19 стагоддзя нашымі выбітнымі, скажем так, пісьменнікамі, дзеячамі адраджэння першай хвалі, але ж яна фармувалася фактычна тады, калі Беларусь была ў расійскай імперыі, і фармулявалася пакаленнем, якое ўжо вырасла на расійскай культуры. І гэта было крыху штучна, так, фармулявалася яна, як бы, ну, таму што ва ўсіх нацый ёсць, як бы Хачавіч пісаў, вось, яны ўсе гавораць на сваёй мове, а мы не гаворым, напрыклад, там, усе завуцца людзьмі, а мы не завемся. Ну, то бок, ну, прыстойна было мець нацыянальную ідэю, і як бы людзі селі, і вось пачаўся гэты рух. Мне здаецца, што ён быў крыху вось такі штучны у чымсьці, штучны і нейкі безвыходны. А як мне здаецца, натуральным чынам нацыянальная ідэя магла б сфармулявацца вот акурат роўна 200 гадоў таму, калі стварыліся, калі ў Віленскім універсітэце адбываліся даволі істотныя, скажем так, кшталтаванні эліты, новай літвінскай, такой, скажем так, ну, новай эліты, так, якая мусіла з, то бок яна ўжо пачынала, яна была на самым пачатку гэтага, нейкім чынам, натуральным чынам сфармуляваць тое, чым ёсць вось гэты народ, так, который жыве вакол нас, і з якім мы тут, і ці мы гэты народ, ці мы разам, ці мы... Вось філаматы і філарэты, якія актыўна, скажем так, прыступілі да вывучэння, там канцэпцыя была навуковая, яны вывучалі, так, этнаграфіяй займаліся. І такім чынам беларуская нацыянальная ідэя, яна па прыродзе сваёй мусіла быць рамантычнай, фармулявацца рамантыкамі, шляхтай, элітамі пачатку 19 стагоддзя. Гэтыя эліты былі раскіданыя, так, царызмам, бо, ну, несіметрычны быў, в прынцыпе, рэакцыя царскіх уладаў на існаванне падпольных таварыстваў студэнтаў, так. Іх выслалі ў Сібір, за мяжу. Былі такія яшчэ выпадкі, калі школьнікаў, фактычна гімназістаў, которые спрабавалі неяк бунтаваць супраць царызму, іх проста без права на адукацыю ссылалі ў жаўнеры, так, салдаты. То бок гэта было проста вельмі жорсткае прыдушэнне, як бы, гэтага вось руху, саму зародку. І таму, ну, нацыянальная ідэя атрымалася такой, як яна атрымалася, з такім, як бы, больш за тое, вось, калі пачытаць форумы, акажацца, што і слово беларусы, яно, як бы, прыдуманае спецыяльна там у імперскім дыскурсе, так. Магчыма, калі б яно натуральным чынам адбывалася, мы б не былі беларусамі зараз, мы б называліся неяк іначай, все было б зусім іначай, але гэта ўсё, цяпер гэта ўсё альтэрнатыўная гісторыя, так, гэта спроба правярнуць назад фарш. Ну, што, в прынцыпе, зрабіць амаль немагчыма, і таму мы, ну, маем тое, што маем, і працуем з гэтым. І фактычна усе спробы сучасныя, так, працаваць з гэтым, яны, ну, нагадваюць такое
як бы тюнінг водопроводу, так, это рымскага, который вот не вельмі падабаецца, ну штось трэба змяніць. Ну калі, напрыклад, Будзьма піша, што беларусы гэта шалёны народ, так, это фактычна канцэпт, который спрабуе здушыць міф пра талерантнасць, які быў навязаны калісьці тады, які таксама конструкт, у прынцыпе, імперскі. Вось. І я падумала яшчэ, што, ну, пра сябе. Цікава, што я, напрыклад, гадаванка, напэўна, вот вы казалі зараз пра Богдановича, вельмі класна, таму што я вучылася ў беларускім калегіуме, так? Можа, вы чулі пра наш беларускі калегіум, Максим? Да. Вось. Я там вучылася з 3-го курсу філфаку з 2003 году, і акурат нулявыя гады ў Беларусі вельмі шмат маіх аднагодкаў вучыліся ў Акудовіча, который, дарэчы, ваша гутрацы, это было просто прекрасна. Стары партызан не здаў пароляў явак, потому что, в прынцыпе, я думаю, што як бы Акудовіч, Дубавец, Міхась Баярын, вельмі многія інтэлектуалы, вось Бабкоў Ігор, которые тады як бы былі, скажем, яшчэ даступныя ў прэсе, яшчэ пісалі ў нашай ніве, як бы яны вельмі моцна на нас паўплывалі. У беларускім калегіуме фактычна ішла такая практычнае адраджэнне канцэпцыі Ігната Канчэўскага. Як бы эсэ «Адвечным шляхам», якое было напісана маладым, скажем так, філолагам, інтэлектуалам у 1921 годзе, ну фактычна амаль 100 год таму, яно было абсалютна забытае. Толькі ў канцы 90-х яго вярнулі ў інтэлектуальны дыскурс, і ў калегіуме гэты тэкст мы вельмі чыталі, падрабязна разбіралі, і фактычна многія рэчы ў калегіуме адбываліся як практычнае ўвасабленне ідэяў Канчэўскага. Ну, як бы, напрыклад, так, ён пісаў пра тое, што Беларусь гэта нешта паміж усходам і захадам, і як бы сэнс нацыянальнай ідэі гэта творчасць, то бок з найлепшых рэчаў, якія ёсць на ўсходзе і на захадзе, выліць сваю форму, которая не павінна быць стабільная, яна павінна пералівацца, адаптоўвацца, і гэтая форма будзе сутнасцю беларускай нацыі. Это будзе шлях, так, апераваў вось гэтым паняццем шляху. І, ну, напрыклад, у калегіуме быў часопіс «Паміж», і дагэтуль можна нават ёсць, які прынцыпова рабілі студэнты. Мы рада, рэдкалегія была студэнцкая, аўтары ўсе студэнты. Вось, ён быў, кожны нумар, іх 10 выйшла, быў такі, якім вось яго маглі зрабіць 15 чалавек, якія вось вучацца зараз беларускаму мысленню. І ясна, што з гэтага гледзіш, яго зараз нават цікава перачытваць. Сэнс такі, што я вот абсалютна для сябе, так, я тады ж для сябе абсалютна прачытаўшы эсэ Акудовіча, што быць беларусам, быць кімсьці, так, быць кімсьці зараз нам неабходна, таму што мы жывем у эпоху постмадэрну, ўсё выбухнула, і нам трэба корань, так, нам трэба укарэніцца, каб заставацца сабою. І таму, як бы, ну, гэта вельмі лагічна уплеталася тое, што чаму, напрыклад, у канцы 90-х чалавек, які ведае пра сябе, што ён, напрыклад, з Сібіры, так, ён расеец этнічны, чаму ён спакойна мог прыняць ідэі беларушчыны, замагаварыць па-беларуску, вывучыць гісторыю і бачыць тут свае карані, так? Або увогуле чапляючыся хоць за аднаго продка, які паходзіць адсюль, вярнуць да сябе да гэтай беларушчыны. Чаму гэта было так лёгка? І гэта было, ну, абсалютна рэвалюцыйна, і гэта, ну, такі быў не романтызм, які многіх натхніў. Магчыма, і мяне таксама. Мне асабліва спадабалася ў Канчэўскага гэтае вось існаванне «Паміж», якое, як бы, робіць нас, які, ну, скажем так, не прымушае нас, па-першае, ісці ні на захад, ні на ўсход, так, і, ну, прымушае нас заставацца сабою, таму што, ну, геапалітычна мы на разломе, і, як бы, з гэтым трэба, ну, скажем так, многіх гэта вельмі нервуе, так, многія спрабуюць выбраць заходні або ўсходні шлях. Канчэўскі 100 гадоў таму спакойна напісаў, што вось і на ўсходзе, і на захадзе шукайце, вось мы пасярэдзіне, яшчэ, як бы, прыводзіў прыклад Скарыну, так, які фактычна так і рабіў у эпоху адраджэння. Як бы, Канчэўскі папіраўся на ўсіх сваіх папярэднікаў, і на Купалу, і на Максіма Богдановича, гуляўся з назвамі, то бок Ігнат Абдзіраловіч, гэта персонаж з двухдушу гарэцкага, для мяне таксама вельмі важны твор, дзе так адмоўную, скажем так, энергію гэтага твора Канчэўскі перакшталтоўвае на пазітыўную, так? Ён забытым шляхам гэта быў эсэ Богдановича, ён зрабіў адвечным шляхам. І адвечная песня гэта была паэма Купалы, дзе Купала паказваў, што беларуская ідэя такая абсалютна зацыкленая сама на сабе, это кола, з якога немагчыма вырвацца. Канчэўскі паказвае, як можна гэтае кола раскрыць і вывесці, як бы, у будучыню. Это абсалютна класны твор, які вось тады ім все захапляліся, цяпер зноў пра яго нічога не чуваць. Вось. Сам Канчэўскі быў па сабе абсалютна
абсалютна класнай фігурай. Ён, як і Богданович, памёр 25 гадоў ад сухотаў, але перад гэтым ён атрымаў 2 адукацыі, ён скончыў філфак МГУ і эканамічныя курсы. Ён быў сынам святара праваслаўнага, который, тым не менш, там таксама вагаўся, то быў святаром, то не быў. Скажем так, такая даволі вельмі ліберальная была канцэпцыя ў сям'і. І ён быў адным з першых, напрыклад, віленскіх йогаў. Так, ён практыкаваў йогу и так далее. Да. Вот все, что вы сказали, это замечательно, прекрасно, и пусть оно все светится. У меня вот из того, что вы сейчас сказали, возникает следующий вопрос. Ну, вопрос, а такое наблюдение. Вы говорите о том, что белорусская идея была сформулирована в XIX веке. Ну, в общем, как и большинство национальных идей в Европе. В свой час, скажем так. Да, в сенсе, ну, что то есть... мы допускаем то, что она тогда была сформуляваная. Может быть, мы гэтага не зауважили и не признаем, але трэба вось, да. Ну вот, да, просто она была сформулирована, и это уже тогда вопрос технический, а она ведь была сформулирована в качестве текста. Да, это был текст, ну вот набор текстов, ну, да, романы, какие-нибудь публицистические статьи в газетах, в журналах, переписка. Да, скажем так, як мне здаецца, першы тэкст філасофскі або крытычны, яны пачалі з'яўляцца толькі там у раёне рэвалюцыі. Ну, спачатку яна формулявалася толькі паэзіяй, фактычна. Хорошо. Да. И здесь для того, чтобы эта белорусская идея стала достоянием белорусского народа, белорусский народ должен был бы ее прочитать. Вопрос в том, а какая была грамотность тогда среди белорусов? Сколько белорусов могли просто взять текст и прочитать, что там написано? Я сейчас так начал интересоваться самым успешным национальным проектом вот на этом пространстве эстонцев и выяснил, прочитал, что, в общем, еще в начале XIX века грамотность среди эстонских крестьян, то есть у людей, которые еще находились в крепостной зависимости, была около 90% и выше. Соответственно, когда эстонская интеллигенция начала формулировать эстонскую национальную идею, да, вот, то эстонские крестьяне очень быстро ее прочитали. Она была для них доступна и в качестве поэзии, и в качестве романа, и в качестве, ну, просто какого-то памфлета политического. Да? И вы пытаетесь, как было с этим белорусов у меня? Не, вот и я сейчас, как бы, получается так. Вот были сформулированы какие-то смыслы в начале XIX века, да, ну, чуть позже, но они как бы формулировались, накапливался банк этих текстов, да, папка. Вот. Но они все были в виде текста. А белорусы были не очень грамотные, да, там грамотность была, ну, ниже 50%, насколько я помню. Вот. И нынешняя белорусская национальная идея, вот та, на которой стоит Александр Григорьевич Лукашенко, и вообще вот нынешняя Беларусь вся, да, она сформулирована не поэтами, не писателями и не публицистами, она сформулирована Беларусьфильмом. Ну, то есть, по большому счету, вот Беларусь, какая вот у нас сейчас есть, да, это вот как бы вот, корпус... Ну, галоўным мастацтвам есть кино и цирк, правильно? Сюда. Вот. И, соответственно... Беларусьфильмом был цирком, так. Ну вот, да, и, соответственно, белорус, он увидел, первый раз в жизни встретился с белорусской национальной идеей, просматривая фильмы этого самого... Я зараз можна снятый Беларусьфільмом про партизан, так, можна про я вам люди на заперечу болоте. одразу Вот з глядачі чоловіка, да. який вучився на філфаку, да. і криху нават в аспірантуру, пакуль не це саме, все, не скончилося там. Дык вось, па-першае, я думаю, што пісьменнасць беларускага, ну, не мусім забываць, што як бы у нас вельмі вялікі адсотак быў шляхты, так, яна была ў 19 стагоддзі збяднелая, але яшчэ, ну, скажем так, гонар яшчэ вымагаў вучыць грамату, ну, часам гэта была просто польская грамата, якую, дарэчы, перапісы маглі не ўлічваць, так? Ну, сэнс такі, што людзі, як бы, не былі зусім адлучаны ад культуры, па-першае. Па-другое, я спрабавала тут зазначыць, што вельмі доўга, да, фактычна, напэўна, вось, 20-го стагоддзя, першыя прото гэтай рэчы, яны ж фармуляваліся паэзіяй. І гэта не выпадкова, таму што, па-першае, ну, Беларусь нацыя паэтаў — гэта абсалютна, скажем, словы, которые маюць грунт, таму што, скажем так, у Беларусі была вельмі моцная традыцыя гутарнікаў, гэта вуснай паэзіі, которая перадавалася ад, ну, скажем так, села да сяла, шлі гутарнікі і чыталі на памяць нейкія тэксты. Ну, то бок набор тэкстаў мог быць як у сучаснага стендапера, ён мог штосьці прыдумаць, штосьці вывучыць, але гэта быў спосаб перадачы культуры, перадачы інфармацыі. Гэта першае. Другое, для того, каб, скажем так, гэтая традыцыя існавала, дастаткова ў адной вёсцы аднаго пісьменнага чалавека, які, ну, амаль заўсёды быў. Прынамсі, хтосьці
мусіў уже падпісваць дакументы, пісаць лісты у канцылярыі. І вельмі шмат тэкстаў распаўсюджвалі ў спісах і чыталіся на вячорках, так? Чыталіся на нейкіх зімой, калі жанчыны вот так вот рабілі скудзелі, вот так вот, да, яны як бы маглі баяніста запрасіць сабе, а маглі запрасіць чалавека, который мог ім пачытаць штосьці. Ну, в сэнсе такі, што інфармацыя распаўсюджвалася. І гэтым акурат тое самае, як зараз. Я знаю, што Еўрарадыё шукае СММшчыка, так? Тады праваднікі нацыянальных ідэяў, інтэлігенцыя шукала гэтыя каналы і, ну, не выпадкова, напрыклад, дудка беларуская, яна фактычна, дудка беларуская, смык беларускі, гэта такія падробкі, так, пад народную паэзію. Гэта пісаў шляхціц, который мог напісаць як заўгодна, но ён напісаў пад псеўданімамі, мужыцкімі, і гэта ўсё чыталася, таксама разыходзілася брошуркамі і чыталася так. Больш за тое, як бы, ад якога тора пачаўся сучасная, мадэрная, скажем так, беларуская літаратура, якую мы ў школах вывучаем? Вот як, ад якога? Тарас на Парнасе. Тарас на Парнасе, гэта тэкст, ад якога афіцыйна падручнікі дагэтуль абвяшчаюць яго пачаткам з такой найноўшай беларускай літаратуры. Вось менавіта той, нават не той, якую я сабе выдумала, чытаючы Міцкевіча, так, або Крашэўскага, або яшчэ кагосьці, а той, которая вось ёсць зараз у школьнай праграме. Тарас на Парнасе зараз вывучаюць у школах. Гэта бурлеск. Гэта наследаванне традыцыі Энеіды на выварат. Асобу аўтар толькі недавно узнавілі, дакументальна пацвердзілі, што гэта Канстанцін Вераніцын, который вучыўся ў сельскааграрнай акадэміі ў Горках, так? Чалавек, які, у прынцыпе, нават не, скажем так, імя згубілася, таму што чалавек не лічыў неабходным падпісвацца пад сваім творам. Ён не даваў яму значэння, гэта быў такі прыкол. Але гэты тэкст, ён ёсць сведчанне, што ён быў вельмі папулярны, ён хадзіў у спісках. Вось, і таму ён захаваўся і дайшоў да нашага часу. Значыць, абсалютна напісаны вельмі блізкай да сучаснага літаратурнага канону мовай. Добрая паэзія для свайго жанру. І сэнс такі, што, ну вось, напрыклад, там ёсць нейкія канцэпты, нейкія ідэі, аўтар не проста, напрыклад, ён апісвае таго, хто лезе на Парнас, вот акурат пра гэта я казала, што аўтар Тараса на Парнасе выхаваны рускай культурай, і яму вельмі важна было тапіць за Пушкіна, Лермонтова, як за Гоголя, як за новых, да, за новых хорошых пісьменнікаў, да, і тапіць Грэча і Булгарына, як старых агрэсіўных. Ну, то бок чалавек пераймаўся нейкімі інтэлектуальнымі ідэямі, і гэта чыталі ў вёсках. Ну, то бок сэнс такі казаць пра тое, што тады гэта было недаступна, не варта. Больш за тое, зараз у нас з гэтым праблема ў школах. Зараз мы спрабуем паказаць дзецям, што беларуская літаратура была такая, сякая, не такая, не сякая, што яна была годная, што былі хорошыя тэксты, але вядома, у прынцыпе, напрыклад, тая ж самая Лазы Пашкевіч цётка, так, яна, калі гэта чытаць, у мяне быў, напрыклад, эстэтычны дысананс у 10 класе, мне за гэта нават 4 за эсэ паставілі. Я спыталася, як чалавек, ну, у мяне быў сачыненне было у 10 ці 11 класе, пісалі мы, там было рытарычнае пытанне, як жанчына, якая скончыла фельчарскія курсы, можа заклікаць рубіць іншых сякерай. Ну, як бы, для мяне это ж парушэнне клятвы Гіппакрата, фактычна, ну, так, калі разабрацца. Вось, як бы, мне настаўніца падкрэсліла гэтыя радкі тлуста і паставіла 4 за змест. Ну, як бы, без тлумачэнняў. Ну, сэнс такі быў, што дзесьці я накасячыла, я мусіла сама з гэтым разабрацца, я з гэтым разабралася, так? Гэта была эстэтыка экспрэсіянізму, гэта быў, як бы, гэта былі агіткі, так? І гэта ўсё чыталася, гэта распаўсюджвалася ў брашурках, вот таких вот друкаваных неясна дзе, неясна кім мецэнатамі за грошы Магдаліны Радзівіл. Гэта чыталася з барыкадных трыбунаў на нейкіх мітынгах. Вось, як цётка, ў прынцыпе, атрымала свой псеўданім, так? Яна нібыта, ёсць легенда, што яна, ну, маладая дзяўчына, выскачыла на гэтую барыкаду, бачыць, што шляхцянка, бачыць, што маладая, а яна валіць па-беларуску. Ну, і хтось сказаў, от як наша цётка з вёскі. Ну, як бы, яна так нібыта гэта взяла за псеўданім. Таксама такі народніцкі. Сэнс такі, што гэта, ну, я не сказала б, што ў гэтай ідэі, ну, партызан-фільм, для мяне, ў прынцыпе, ўсё, што адбываецца з беларускай ідэалогіяй пасля, вось, пасля 20-х гадоў, пасля п'есы тутэйшай, умоўна кажучы, для мяне гэта ўсё ўжо такія імітацыі аргазму. Гэта, як бы, такія спробы, скажем так, тюнінгаваць тое, што ўжо было. Вось. Ну, і тым ліку, як бы, ну, савецкая ідэалогія, скажем так, і спробы нашага прэзідэнта весці гісторыю беларускага народу ад 3 ліпеня 44-го году, гэта ўжо такі вельмі асобная размова, можа быць, я не знаю, можа быць, не я мушу яе праводзіць тут так. Да, вот я тады вярнуліся, можа быць,
да ўзгаданай вамі нашай размовы ў барнай стойкі і пра тое, што пагаварыць, а ці патрэбная, ці мусіць яна быць. Вот сапраўды, калі вот нацыянальная ідэя была распрацаваная там ужо некалькі там 100-150 гадоў таму, а зараз яна нам не падабаецца, можа быць, і таму мы яе не прымаем, то, может, нам ввогуле она не потребна, эта идея? Не, сейчас я просто уточню. Она была сформулирована, просто я продолжу. Были медиа, благодаря которым она доносилась, да, они были несовершенны, и не все до них, в общем, не в той... Человек, когда с ней знакомился, в общем, эффект был не такой сильный. Ну, то есть, грубо говоря, если мы берем Эстонию, да, 1,5 миллиона эстонцев, то если ты написал памфлет, в котором написано, что эстонцы – это вот эстонцы, вот, то этот памфлет, он через сеть газет, да, он приходил к каждому эстонцу прямо вот в его хутор, да, и он его читал, и ему некуда было деться. А здесь ты пишешь поэзию. У Беларусі до 1906 года было заборонено, скажем так, писать по-белорусски в Украине. Даже так. Даже ты пишешь поэтическое произведение, которое очень сложное, да, ну вот для человека, у которого нет такой как бы рафинированной... Вы читали белорусскую литературу? У нас проблема с тем, что она вельми простая. У нас выють все наши школьники, что она так... она может быть простая, она простая для школьника. Ну, в общем, если мы возьмем крестьянина, который живет веками в лесу, и в глаза не видел... Тое, што пісалася тады, гэта наўмысна стылізавалася пад тое, што яны могуць... Гэта гутаркі, гэта жанр, гавенды, гэта все жанр, который разумелі і любілі сяляне. Вот і праблема, што шляхта як бы ішла, наступала на горло сваёй шляхецкай песні, каб гэта пісаць. Вось у гэтым была, в прынцыпе, гэта была тэхналогія таго часу. Добра, ну вот тады яны зразумелі, да іх дайшло. А зараз, вот, можа, сапраўды нам яна не патрэбная? Я думаю, мне вот чамусьці здаецца, што ў беларусаў з нацыянальнай свядомасцю, як у чэхаў з рэлігіяй. Ну, то бок, ёсць такая расхожая думка з гісторыі Чэхіі, што калі яны прайгралі бітву пад Белай гарой, здаецца, 1615, я блытаю весь час. Так, пачатку 17 стагоддзя чэхі прайгралі бітву за, скажем так, чэшскасць, а фактычна за права быць пратэстантамі, так? І пачалася жэстачайшая контррэформацыя, якая прывяла да проста шыкоўнага барока в кожным чэшскім мястэчку. Як бы я аднойчы купляла сок у крамцы, зробленай у капліцы 17 стагоддзя чэшскай, так, як бы у вёсцы. Ну, то бок сэнс такі, што чэхі вырашылі, што калі мы не можам быць пратэстантамі, мы не будзем нікім, так? Гэта, в прынцыпе, адна з самых атэістычных нацый у сучаснай Еўропе. Так, цяпер можна вызнаваць пратэстантызм, можна, як бы, свабоду рэлігіі, але, ну, я кажу, што фарш невозможно правернуць назад. І тое самае беларусаў, напэўна, з нацыянальнасцю. Ім, насамрэч, мне здаецца, што нам не далі быць тымі, кім мы зусім хочам у канцы 19 стагоддзя, і цяпер, у прынцыпе, і не надта так... Самы геніяльны канцэпт пра нацыянальную ідэю сфармуляваў Купала. Гэта тутэйшызм, так? Гэта тутэйшасць, пра якую ён як бы пісаў адмоўна. То бок Мікіта Зносак – гэта адмоўны персанаж, ёсць там пазітыўны Ян Каздольнік. Але кожны беларус, асабліва калі глядзіць п'есу Пенігіна, у сэнсе, калі глядзеў спектакль Пенігіна, п'есу ў пастаноўцы Пенігіна, якая была 20 гадоў была на падмостках Купалаўскага тэатру, это быў культ. Я хадзіла 3 разы. Як бы некаторыя хадзілі каб устаць і крычаць «Жыве Беларусь», калі там спускалі, там, значыць, 2 палоскі белыя спускалі зверху, і з калыскі чырвоныя выцягала. Ну, караці, атрымаўся чырвоны-белы сцяг, які складаўся з, ну, як бы, вельмі прыгожа, і многія ішлі туды, каб устаць і крычаць «Жыве Беларусь» у фінале п'есы. Але ж хадзілі людзі, і як бы і Пенігін гэта падкрэсліваў, і, в прынцыпе, все адчувалі, што вот гэта паміж усходам захадам, пра якое казаў, гэта тутэйшасць, насамрэч, гэта быў такі вось, ну, пафігістычны адвет, пафігістычны адказ беларусаў, так, на тое, што ім не далі быць тым, кім яны сапраўды хочуць. Цяпер вот акурат новымі медыямі, новымі тэхналогіямі, новымі актывістамі мы спрабуем зноў жа, да, зноў жа штосьці наладзіць, штосьці перакроіць. Але я кажу, што цяпер казаць, напрыклад, пра тое, што мы павінны быць ліцвінамі, гэта такая альтэрнатыўная гісторыя. Ну, то бок пра гэта можна многа казаць, але, ну, які ў гэтым сэнс? Зараз мы мусім працаваць з тым, што мы беларусы. Ну, як бы, адпаведна, беларусы былі паходзяць ад шляхты, беларусы шалёны народ, вось бачна гэтыя спробы.
Насамрэч есть яшчэ такая праблема. Вось канцэпцыя паміж, про которую я казала, мне на вельмі утульная. Ну то бок яна мне дазваляе быць творцам у шырокім сэнсе слова, браць на ўсходзе і на захадзе, то бок у гэта укладаецца моя спроба перакладаць амерыканскую літаратуру, дакладней перакладаць і дапамагаць перакладчыкам выдавацца, так? Што заўгодна. Але ж гэтая канцэпцыя насамрэч на вельмі агрэсіўна была сустрэтая кансерватарамі. Ну то бок, ну рэальна, вот агрэсіўна гэта не перабольшанне. Менавіта таму, што гэта паражэнская канцэпцыя, гэта упадніцкая, кадэнская канцэпцыя. Яшчэ вялікая праблема ёсць, што ёсць, мне здаецца, вялікі запыт людзей на тое, каб быць моцнымі, быць з моцнымі. Вось у 14 годзе ўсе казалі пра палітыку за любым сталом вось у нашым реале. Я сидела на некой беседе, там была такая женщина, которая сказала: «Я так люблю Путина, я так люблю Россию, чему мы не з імі?» Я кажу: «Скажите, а чему вам потрібно бути з імі?» Она просто, вот она сказала белорусскую идею ось 14 года. Я хочу быть з моцними. Вось. Так это не белорусская национальная идея. Это не белорусская национальная идея. Не, это крестьянская идея. Так, а она так... Люди, лишенные национальной идентичности сильной, вообще политической идентичности, они всегда сильным, и они кто угодно. Так, да, и ну, то есть в этом нет ничего особенного белорусского. Да? Ну, сенс такі, што ёсць вялікая патрэба, я бачу просто па ўсіх вышываначных дыскурсах, я бачу вялікую патрэбу здавацца мацнейшымі, чым мы ёсць. І гэта, магчыма, вялікая хіба, таму што, ну, як бы, прызнаць сваю слабасць і прызнаць, ну, як бы, дэкадэнцтва, насамрэч, яно вельмі, насамрэч, плённае, так, таму што яно, як толькі нейкая нацыя вырашае, што яна вялікая, у ўсіх астатніх нацый вакол пачынаюцца праблемы, ну, як бы, і, як бы, нават калі гэта нацыя насамрэч вельмі маленькая, так, ну, як бы, я бачу, я, на жаль, бачу, што ёсць у беларусаў гэтая патрэба, так, нейкага такога моцы. Вось, я бачу, што вы таксама, насамрэч, вы тут самыя галоўныя гэтыя супроціўнікі гэтага, потому што я глядзела спіс вашых выступоўцаў, у вас просто, як бы, весь расстрэльны спіс беларускіх кансерватараў, то бок, вот, людзей, якія, ў прынцыпе, не здольныя сфармуляваць нацыянальную ідэю, таму што у нас ёсць нейкі інтэлектуальны багаж, як бы, супрацьстаяць любым лозунгам, якія наблізяць, як бы, национализм до нацизма, так? Вось. Есть люди, которые себя не стрымліваюць, вы их не запрашаете. Вось. Вот сказали бы вы, вот тут сидел интеллигентный Жбанков, вы ему сказали, что поравнали белорусу с карэлами. Я думала, что Жбанков зараз разорвется, но он, в принципе, это довольно спокойно вытрымаў. Вот посадили бы сюда слова Мира Адамовича, и вы бы даведаліся, что белорусская национальная идея — это нунчаки, калі он от вас пачуў, что мы як буряты, мы як якуты. Чому? Адамовича мы запрашалі, і, магчыма, ён яшчэ прыйдзе, як і Алеся Пушкіна, да прыкладу. Вось. Вот. Мне цікава, вот, до речі, спытайцеся вот у гэтых людзей, яны, як бы, насамрэч, вельмі шмат простых лозунгаў было, як бы, сфармулявана па вельмі вялікай мяжы. То есть это тое, што хочуць пачуць людзі. Тым рэч, што насамрэч, як бы, я свядома, ну, скажем так, ад гэтага далі трымаюся, ну, можна умоўна назваць мяне лібералкай, так? Просто таму што, ну, як бы, я ведаю гісторыю, ну, крыху. Ну, але пагадзіцеся, на сённяшні дзень вось так, ну, прапанаваць такую нацыянальную ідэю, як давайте прызнаем, што мы слабыя, і вот рускія і беларусы братнія народы, вот, ну, як бы такая нацыянальная ідэя, ну, гэта как бы... Вось, да, я не сказала, што я з ёй згодна, я сказала, што яна такая існуе. Я насамрэч, ну, сэнс такі, што вялікая трагедыя беларусаў, скажем так, што нам трапіла геапалітычна жыць каля России, ну, як бы, таму што я... Ну, вот... Финляндия тоже живет возле России. Так, але паміж імі ж ёсць Карэлы, на которых вы спасылаецеся, такая буферная зона. Вось, мы буферная зона паміж... Карэлы в составе Российской Федерации находятся. Так, але практически нет. Гэта этнічна, так, этнічна, гэта буфер паміж Суомі і расейцамі. Як бы, тое самае беларусы, як бы, гэта... Мы, в прынцыпе, таксама задумваліся, напэўна, вот, падсвядома ці не падсвядома задумваліся вось гэтым вось ідэалагічным апаратам расійскай імперыі, такі буфер, так, паміж палякамі і расейцамі, але мы, ну, як бы, мне здаецца, што акурат прыкол у тым, што мы, ну, як бы, буфер аказаўся надта актыўным нейкім, у сэнсе, што все-таки заявіў пра сябе і нават атрымалася нейкая дзяржаўнасць, так, вот акурат высілкамі інтэлектуалаў, которые пачатку 20-го стагоддзя, так, якія склалі ядро БНР, потым інвілкульту, ну і як бы, вот. Ну так ўсё ж таки вот на заканчэнне, ўсё ж таки вот да якой, ну, можа быць, я не прашу ўжо сфармуляваць нацыянальную ідэю, але вот да якой, можа быць, ну, я не ведаю, там, ідэі ці канцэпцыі вы асабіста больш схіляецеся?
Я абсолютно, я чалавек паміж. Мне вельмі падабаецца, мне вельмі утульна, так, вось як прапісаў нам Акудовіч, мне вельмі утульна займацца творчасцю дзеля беларушчыны. Самае галоўнае, што нам сказаў, у прынцыпе, Канчаўскі у эсэ паміж, гэта беларусацэнтрычнасць. Вось Сергей Дубавец расказаў вам прыгожа пра то, як запрагаць д'ябла, але ён мне сказаў, што я калісьці з ім гаварыла, я вось таксама спыталася яго, чым сэнс. Ён мне сказаў, што гэта беларусацэнтрычнасць. Все, што ты робіш, яно павінна быць для Беларусі. І гэта так проста. І, в прынцыпе, Вось вам і нацыянальная ідэя. Все, што ты робіш, гэта павінна быць для Беларусі. І ще адзін партызан, які не сказаў вам праўды. Вось, поруч з Акудовічем. Так, не, ну, можа быць такая нацыянальная ідэя, ці не? Так, абсалютна. І вы, як вот прыхільнік вот гэтага вот беларусацэнтрычнасці, але вот такой пасярэдзіне, вы яе прымеце яе для сябе? Ну, як бы я ў гэтым жыву ўжо, там, не знаю, сколькі мне там, вот, 36 гадоў, ну, не 36 гадоў, ну, свядомае жыццё жыву ў гэтым, так. Такім чынам, вось вам і нацыянальная ідэя ад паэтэсы Марыі Мартысевіч. Я яе скрала, як усё найлепшае. Галоўнае, гэта ўсё прыгожа падаць. Таму падаем прыгожа. Нацыянальная ідэя ад паэтэсы Марыі Мартысевіч. Все, што ты робіш, павінна быць для Беларусі. Ну і на завяршэнне такі невялічкі падаруначак ад Еўрарадыё і ад нашага партнёра крамы з нацыянальным каларытам Сымбаль-Бай. Вось такі вось кубачак, піце гарбату з яго і думайце над тым, што вы зробіце для Беларусі. Дякую, вельмі свастычна, канешне. Максим Гарунов, Зміцер Лукашук, Марыя Мартысевіч, Ідэя X. Шукаем нацыянальную ідэю. Ідея X на Єврорадіо.